Падрабязнасцей, на жаль, не шмат даходзіць ад праваахоўчых органаў. У меня была размова з прадстаўнікамі праваахоўчых органаў Польши. Мне яшчэ раз было пацверджана, што па іх звестках Анжеліка Мельнікова выехала па-за межы Польши. І было таксама сказана, што на сённяшні дзень, на жаль, яны не ведаюць, дзе яна і яе дзве дачкі могуць знаходзіцца. Таксама я атрымаў запэўненні ў тым, што яны займаюцца актыўнымі дзеяннямі дзеля таго, каб усталяваць яе месца знаходжання і двух дачок. Мы чулі з вами заяву і міністра ўнутраных спраў Польши. Мы разумеем, што гэта знаходзіцца пад увагай высокага кіраўніцтва Польши, міністра, члена ўрада Польши. Таксама я пачуў з іх боку, з боку праваахоўчых органаў, запэўнены, што гэтыя дзеянні будуць максімальна актыўнымі і яны павінны прынесці вынік. Мне было сказана такім чынам. Спадар Павел, вы працавалі поруч са спадарняй Анжелікай, так, многія нават лічаць, што это вось ваш менеджер, ваш чалавек у каардынацыйнай радзе, так, у тым ліку. Калі вы зразумелі, што штосьці не так, і якая для вас цяпер асноўная рабочая версія, якую вы разглядаеце, што здарылася? Як я і паведамляў, разуменне таго, што адбываецца штосьці незразумелае, прыйшло 25 сакавіка. Яна перастала чытаць паведамленні, не толькі ад мяне, а таксама ад калег. Яна не адказывала на тэлефонныя званкі, нумар тэлефона быў увогуле адключаны, то есть мы страцілі з ёй камунікацыю. Пазней мы пачалі аналізаваць папярэднюю інфармацыю, якая прадстаўлялася ёй, бо камунікацыя была, ужо агульна вядома, што яна пісала і ў каардынацыйную раду аб тым, што ў яе была хвароба, што я быў вельмі цяжкі ковід. Так яна камунікавала сваю адсутнасць працяглую. Пазней гэта было ўспаленне лёгкіх. Зразумела, што я прапаноўваў ёй дапамогу, падтрымку, але яна працавала, яна працягвала камунікаваць і выдавала абсалютна зразумелыя, ясныя рашэнні і ажыццяўляла абсалютна зразумелыя, дакладныя дзеянні, якія не выклікалі ніякай засцярогі. Але вось менавіта 25-го узнікла ўсё ж такі пытанне, што штосьці адбываецца неадназначнае, і таму 26 сакавіка я звярнуўся ў камендатуру сталічную паліцыі з фармальнай заявай аб тым, што мы згубілі кантакт і мы не маем камунікацыі, з просьбай усталяваць, ці не ажыццяўляюцца нейкія прымусовыя дзеянні ў адносінах да Анжелікі Мельнікавай. Нефармальна, не працэсійным характарам. Я таксама паінфармаваў праваахоўчыя органы аб сітуацыі, якая напружвалася, таксама, фактычна дзень-два яшчэ да фармальнай падачы гэтай заявы ў паліцыю. Так што мы пачалі дзейнічаць нават трошкі раней ад таго моманту, калі я афіцыйна даў паказанні ў паліцыі. Так, спадар Павел, але вы таксама і сцвярджалі медыям, што муж былы Анжелікі Мельнікавай знаходзіцца ў Менску, і таксама, то бок, з'яўляецца першы раз Менск у гэтай гісторыі, і грошы, так, мы бачым, што дзяржаўная прапаганда звяртае асаблівую увагу на гэты аспект, як і беларускія незалежныя медыі, гэта відавочна і лагічна, але і то бок і тут таксама маем супадзенне, што меўся прыйсці гэты грант, так, нейкі, там больш за 100 тысяч, 100 тысяч евраў. Вы схіляецеся вось больш да Менску ці да грошай? Не зразумеў вашага пытання. То бок яна знікла і акажацца ў Менску, ці все-таки знікла і гэта пытанне грошай? Вы фармулюеце неяк дзіўна пытанне, спасылаецеся на тое, што я не казаў, па-першае. Я ніколі не казаў, што муж знаходзіцца ў Менску. Я сказаў польскім журналістам сёння раніцай на іх пытанне, што так, я маю інфармацыю, пацверджанне ад праваахоўчых органаў Польшчы аб тым, што яе былы муж пакінуў тэрыторыю Польшчы. Па тых звестках, якія я атрымаў, ён пакінуў тэрыторыю Польшчы 23 сакавіка. Такую дату мне назвалі, то есть я не выдумляю, а менавіта тое, што я атрымаў у
праваахоўчых органаў, і ён пакінуў на кірунку Беларусь. Выехаў на тэрыторыю Беларусі. Дзе ён знаходзіцца, я не ведаю, і таму сцвярджаць нічога не магу. І я хацеў бы, каб мы таксама давяралі толькі фактам. Фундацыя, якая была створана Анжэлікай, як вы сказалі, і ёсць надзорчая рада, яна не мае дачынення да народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Я назву гэтай фундацыі даведаўся, магчыма, толькі учора ці пазаўчора. Таму сцвярджаць, што адбываецца ў фундацыі, я не магу, таму што не меў і не маю на сённяшні дзень ніякай дакладнай інфармацыі на гэты конт. З іншага боку, я магу спаслацца на дакладную інфармацыю Коордынацыйнай рады. Я ведаю, што віцэ-спікерка, выконваючая абавязкі спікеркі Коордынацыйнай рады, Стася Гліннік, звярнулася да донараў з просьбай прадставіць інфармацыю, ці ажыццяўляліся пераводы з боку донараў у адрас гэтай фундацыі. Я думаю, што нам трэба пачакаць і атрымаць інфармацыю, ці быў перавод, пазней атрымаць інфармацыю ад праваахоўчых органаў, толькі яны могуць атрымаць яе, наколькі я разумею, што адбывалася з рахункам гэтай фундацыі. І тады зразумела, што, наверное, не я, а ўжо Коордынацыйная рада і праваахоўчыя органы могуць паінфармаваць аб тым, што адбывалася. Пакуль гэта ўсё чуткі, меркаванні, давайте давяраць фактам. Згодны, так, чакаць, ну і шукаць па магчымасці гэтыя факты. Павал Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў з намі. Я хацеў бы, можа, яшчэ дадаць, Давайте. калі дазволіце, што пра Анжэліку. На мой пункт гледжання, і я ўпэўнены ў гэтым, гэта вельмі матываваны, вельмі амбіцыйны чалавек. Яна старалася зрабіць усё, каб Коордынацыйная рада стала вельмі актыўным органам, прадстаўнічым органам беларусаў за мяжой, і які прадстаўляў бы інтарэсы беларусаў у Беларусі. Пацверджаннем гэтаму з'яўляецца і факт таго, што фактычна дзякуючы ёй адбылося прызнанне Коордынацыйнай рады як парламента ў эміграцыі фармальным рашэннем Сената Польшчы. Прызнанне адбылося з боку Нацыянальнай асамблеі Францыі. Яна выступала з вельмі моцнай дакладнай прамовай на першы раз у гісторыі як кіраўніца Коордынацыйнай рады на паседжанні парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, дзе ўдзельнічала ўпершыню афіцыйная дэлегацыя беларускага дэмакратычнага парламенту. Яна займалася пытаннямі пошука сродкаў для фінансавання такіх важных тэмаў, як адказнасць Лукашэнкі за злачынствы супраць чалавечнасці, адказнасць Лукашэнкі і яго хаўруснікаў за вываз незаконны украінскіх дзяцей-сірот і індактрынацыю на тэрыторыі Беларусі. Наколькі я разумею, гэта ўжо публічна вядомая інфармацыя, яна таксама займалася пошукам сродкаў для падтрымкі кіберпартызанаў, якія вельмі эфектыўна супрацьстаяць гэтаму рэжыму. Таму у меня ёсць поўны давер да гэтага чалавека. Я узгадываю яе словы, калі адбывалася выбарчая кампанія ў Коордынацыйную раду, калі яна сказала прама: «Я хочу знесці гэты рэжым». Я хочу знесці гэты рэжым. Я хочу просто знесці. Я хочу, каб яны зараз бачылі, што ў нас ёсць сілы, ёсць людзі, ёсць зарад энергіі, каб іх змесці і каб вярнуцца ў Беларусь і там пабудаваць нармальнае, дэмакратычнае грамадства. Бо ў мяне сілы ёсць. І сілы ёсць у нашай каманды і ў нашага лідера. Таму я іду ў Коордынацыйную раду. Я хочу, каб яны нас цяпер баяліся, каб яны не так нерваваліся. Гэта чалавек з моцным характарам, з моцнай паставай, і я так успрымаю на сённяшні дзень Анжэліку Мельніку. І спадзяюся, што маё ўспрыняцце, маё меркаванне аб ёй не зменіцца. Всё іншае, мы знаходзімся на вайне. Супраць нас уже ажыццяўляюць розныя, у тым ліку, інфармацыйныя спецаперацыі. Шантаж, прапаганда, дзеянні нелімітаваныя і неабмежаваныя. Яны могуць выкарыстоўваць максімальны рэсурс дзеля таго, каб знішчыць наш рух, знішчыць нашы інстытуты. Мы павінны быць сільнымі, моцнымі і нават у такой цяжкой сітуацыі даць адпор таму, што робіць рэжым. Мы не маем права здавацца. Лукашенко – гэта злачынца.
Гэта ўжо зафіксавана афіцыйна у дэкларацыі Каардынацыйнай рады Беларусі падчас парламенцкіх слуханняў, якія прайшлі некалькі дзён таму у Варшаве. Мы слухалі даклады з кваліфікацыяй злачынстваў, якія здзейсніў Лукашенка падчас свайго ўпраўлення за гэтыя 30 год. І мы не можам перагарнуць гэтую старонку. Мы не маем на гэта права.